Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе? Хутка стане вядома. Знаёмімся. Вітаем усіх! Мы каманда гомельскага завода «Ліця і нармаляў». Зараз я хачу пазнаёміць вас з маімі калегамі. Аліна, Евгений, Дар'я, Александр, а таксама я, Дар'я, капітан гэтай каманды. Все мы з'яўляемся членамі Саюза моладзі нашага завода. І сёння мы прыйшлі выпрабаваць сваі веды. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. По-руску строитель, по-белоруску вызначце лішняе слово ў радку. Шафа, талерка, стол, канапа. Колькі гукаў у слове заяц? Якую назву мае сімвалічная эмблема дзяржавы? Віцебск ці Брэст? Які горад быў заснаваны раней? У якім годзе Рэспубліка Беларусь аб'явіла сябе незалежнай самастойнай дзяржавай? Назовите имя письменника Лынькова. У якую пару года святкуюць вадохрышча? Як называецца жаночая адзежа, якую надзяваюць спераду на сукенку ці спадніцу, каб не забрудзіць іх? У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Гэты работнік падтрымлівае чысціню на двары. Увосень мяце лісце, узімку снег. Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Я Дар'я. Я набрала большую колькасць балаў. Я выбіраю катэгорыю «Культуру» і гуляць буду другой. Меня зовут Алина. У меня другі вынік. Я обираю категорию «Мова» и гулять буду 3-й. Меня зовут Евгений. Мне засталась категория «История». И я почну гульню. Мы познаёміліся з фіналістамі.
Першы з іх, а менавіта Яўген, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба, бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Яўген, я вітаю вас на пляцоўцы вялікай гульні. Добрый день. А кім вы працуеце на заводзе? Я працую начальником змены комплектации вытворчасці. А колькі чалавек працуюць побач з вамі, якімі вы кіруеце па сутнасці? Больш за 10 чалавек на змене. Добра, скажыце, калі ласка, а ці шмат маладых людзей працуе на заводзе? Пэўна, ваша кіраўніцтва трымае курс на тое, каб побач са сталымі працавалі Маладыя. Працавалі Вы правы. маладыя. Гэта цудоўны вынік. Вы выбралі катэгорыю гісторыя. Гуляем? Гуляем. Я буду задаваць вам па чарзе 6 пытанняў, і толькі адзін раз вы зможаце звярнуцца да вашых сяброў і атрымаць іх падказку. І першае пытанне. Як называлася плата беларускай нявесты сялянкі свайму пану, калі яна выходзіла замуж у чужую воласць? Калым, куніца ці пасаг? Пасаг не ведаю ввогуле. Я бы адказаў Калым. Калым. Па-беларуску гучыць? Калым. Калым. Гэта звучыць горда. Гэта мой выбор. Менавіта Калым. Менавіта Калым. Я прыняла ваш адказ. Дзякуй, Яўген. Справа ў тым, што Калым – гэта выкуп, які ўносіцца жаніхом бацькам нявесты у некаторых народаў усходу. Зразумелі? А ўсход справа тонкая, як вы ведаеце. Таму гэта дакладна не Калым. Вы адказалі неправільна. На жаль. Яўген, гэтая плата называлася куніца. Куніца! А пасаг – гэта маёмасць, якую давалі бацькі або родзічы маладой, калі тая выходзіла замуж. Ідзем далей. У 1927 годзе ў заходняй Беларусі польскія ўлады жорстка расправіліся з народным выступленнем супраць абмежавання правоў беларусаў. А ў якім горадзе гэта адбылося? Косава, Браслаў ці Беласток? Які адказ вам грэе душу? На што вы звярнулі ўвагу адразу? Адразу на варыянты Б і В. Але же выбраць сейчас затрудняюся. Яўген, дык можа якраз у гэты момант вы спытаеце дапамогі ў вашых сяброў? Давайте паспрабуем. Гэта такі, важна ж, каб на пачатку гульні вы зараблялі балы. Таму я думаю, што звярніцеся да іх, калі ласка. Сябры мои, дапамажыце мне, калі ведаеце адказ на гэта пытанне. Я затрудняюся. Яўген, вось такія падказкі мы атрымалі. Карацей кажучы, адну падказку. Усе прагаласавалі за варыянт Беласток. Вы можете пагаджацца, а можете і не пагаджацца. Я поверу сваім сябрам, і мой выбор варыянт В, Беласток. У 1927 годзе адбылася трагічная падзея, якая была абумоўлена пратэстам супраць абмежавання правоў беларусаў. І гэтая падзея атрымала назву «Косаўскі расстрэл». Падчас яго загінулі 6 чалавек, дзесяткі былі паранены. І адбылося гэта у Косава. Вы памыліліся. Цяпер вы ведаеце правільны адказ. І наступнае пытанне. Які раённы цэнтр першым быў вызвалены партызанамі ад нацыстаў падчас Вялікай айчыннай вайны? Брагін, Камарын
ці Капаткевічы. Усе гэтыя населеныя пункты знаходзяцца ў Гомельскай вобласці. І я ўпэўнена, што гісторыю сваёй Гомельскай вобласці вы добра ведаеце. Першае, на што вы звярнулі ўвагу. Капаткевичы, але ж я затрудняюся абаснаваць, чаму. Вось чамусьці менавіта гэтая назва прыйшла. Яўген, ваш адказ. Давайте спрабаваць. Варыянт В. Капаткевича. Цудоўна. Я прыняла ваш адказ. Як думаеце, правільна адказалі ці не? Спадзяюся, што да, але я не ўпэўнены. Давайте глядзець. 17 студзеня 1942 года Капаткевічы былі вызвалены ад нацыстаў беларускімі партызанамі. Вы адказалі правільна, малайчына, Яўген, віншую. Дякую. Яўген, як называўся кіраўнік гарадскога апалчэння ў старажытных гарадах Беларусі? Ваявода, Тысяцкі ці Войт? Вось гэтыя назвы вам знаёмыя? Я думаю, гэта А. Ваявода. Ваявода. Угу. Я ведаю, што ваявода гэта і есть кіраўнік, але ж апалчэння Лі, вось пытанне, ваявода гэта был бы кіраўнік прафесійнага войска. Вы так думаеце? Але тут гарадское апалчэнне, што само па сябе значыць, што гэта па ініцыятыве народа. Цяпер мои варианты Б или В. Но... Нет, все же это будет В. Войт. Дакладна. Дакладна. Дзякуй, Яўген, я прыняла ваш адказ. Войт. Войт – гэта начальнік гарадскога пасялення. Вы адказалі неправільна. Ваявода на тэрыторыі старажытнай Русі начальнік войска, кіраўнік горада ці акругі. А вось Тысяцкі у старажытныя часы камандаваў ваенным апалчэннем, народным апалчэннем. І у вас цяпер 5-е пытанне. Назавіце імя першага міністра замежных спраў БССР. Кузьма Кісялёў, Андрэй Грамыка ці Пётр Машэраў? Вам гэтыя імёны знаёмыя? Дакладна. Знаёмыя. Кожнае з іх я слыхаў раней. Я лічу, гэта не Пётр Машэраў. Так. Грамыка или Кісялёў. Штосьці мне успамінаецца з школьнай праграмы. Это совсем маленькие отрывки з матэрыялу пройдзенага. Кузьма Кісялёў ці Андрэй Грамыка? Я бы выбрал Кузьму Кісялёва. Гэта ваш адказ? Это мой адказ. Дзякуй. Справа ў тым, што і Андрэй Грамыка, і Кузьма Кісялёў займалі пасаду міністра замежных спраў БССР. Андрэй Андрэевіч Грамыка, ураджэнец Веткаўскага раёна Гомельскай вобласці, ён прабыў на гэтай пасадзе шмат гадоў, 28, з 1957 да 1985. І вы добра разумееце, што вы адказалі правільна, калі назвалі імя Кузьмы Кісялёва. Яўген, і апошняе пытанне? Апошняе. Якую назву атрымала аграрная палітыка ў БССР 1924-29 гадоў, якая прадугледжвала добраахвотнае перасяленне сялян на хутары і свабоду выбару форм землекарыстання? Што гэта было? Беларусізацыя, калектывізацыя ці прышчэпаўшчына? Не беларусізацыя. Так. А калектывізацыя. Прышэпаўшчына я ніколі не слыхаў. Вы не чулі такого? Не чулі, не чуў. Звучыць як калектывізацыя. Але ж мне не дае спакою прышэпаўшчына. У чэсць чаго?
так называется. Такая назва, чего бы. Пришепушно. Это мне никак не допомагает в ответе. Так, ну, ваш адказ. 3, 2, 1. Калі ласка. Давайте Б. Гэта неправільны адказ. Яўген, гэта неправільны адказ. Калектывізацыя – гэта аб'яднанне ў калгасы і саўгасы. А тут у нас гаворка ідзе пра хутары і свабоду выбару форм землекарыстання. Гэта прышэпаўшчына. Гэтую аграрную палітыку праводзіў народны камісар земляробства Прышчэпаў. Яўген, у вас 20 балаў. Я вам прапаную яшчэ одно пытанне. Яно не будзе мець варыянтаў адказаў і будзе з катэгорыі мовы. Калі вы адкажаце на яго, то у вас, калі вы паставіце на кон 20 балаў, будзе 40. Згодны? Не. Яўген, запрашаю. 3, 2, 1, ваш адказ. Не буду. Вы не Дякую, не рызыкуеце. буду. Не. 20 балаў пакідаеце сабе. Ну што ж, дзякуй вам вялікі, вы цудоўна гулялі. Малайчына. Дар'я, я рада вітаць вас на вялікай пляцоўцы. Добрый день. Добрый дзень. Вы выбралі катэгорыю культура. Так. А кім вы працуеце на вытворчасці? Я працую бухгалтером, веду улік затрат аўтаматнага цеха на заводзе «Злін». Цудоўна. А акрамя работы, што вы любіце рабіць? Акрамя работы я займаюся бегом. Даша, так а на якія дыстанцыі? На кароткія ці доўгія? Можна сказаць, на кароткія 5 кіламетраў. Нічога сабе кароткая 5 кіламетраў. Ось гэта так, гэта ж доўгая дыстанцыя, 5 кіламетраў, а 10 таксама бегаеце? Да, пачала ўжо. Цудоўна. А вы ў спаборніцтвах у якіх-небудзь удзельнічаеце? Так, я уже пачала. Ось нядаўна я прыняла ўдзел у спаборніцтве «Дуатлон» в горадзе Речица, і дзе атрымала другое месца. Малайчына, другое месца, цудоўна. Ну што, поспехаў вам ва ўсім, і ў працы, і ў спартыўных дасягненнях. Спасибо. Дашачка, ну а зараз культура. Гуляем? Гуляем. Першае пытанне. Паглядзіце, калі ласка, на экран на фотаздымак. Хто з беларускіх мастакоў з'яўляецца аўтарам партызанскай Мадонны? Менавіта так называецца гэтая карціна. Леонід Шчамялёў, Михаил Савіцкі ці Аляксей Кузьміч? Я попробую вариант В. Кузьміч. Аляксей Кузьміч, вам здаецца, менавіта ён аўтар гэтай карціны. Да. А вы што-небудзь чулі пра Леоніда Шчамялёва ці Михаила Савіцкага ці Аляксея Кузьміча? Ведаеце яго творчасць? Немного. Не шмат. Не шмат. Але імёны гэтыя ведаеце? Да. Ну што, я прымаю ваш адказ, Аляксей Кузьміч. І хачу сказаць наступнае. Карціна «Партызанская Мадонна» аб'ехала шмат краін і стала сапраўдным сімвалам перамогі савецкага народа. Гэтую карціну аўтар напісаў у канцы 60-х гадоў. І быў гэта не Аляксей Кузьміч. Вы адказалі неправільна. Правільны адказ – Михаил Савіцкі. Нічога страшнага. Вы памятаеце, Даша, што у вас ёсць адна дапамога вашай каманды. У любы момант вы можаце звярнуцца да вашых сяброў. Наступнае пытанне. Гэты беларускі паэт расцэньваў як знак лёсу тое, што нарадзіўся ў год пачатку Першай сусветнай вайны. Ён усё жыццё насіў з сабою манетку 1914 года. А пра якога паэта я вяду гэтую размову? Пра Пімена Панчанку, пра Аркадзя Куляшова ці пра Янку Купалу? Я думаю над вариантами А и В.
Янка Купала вы откинули, так? У вас Да. застаются якія імёны? Застаются Панченко и Куляшов. Так. И вы выбираете. Я выбираю вариант Б Куляшов. Дякуй, ваш адказ я прыняла. Варта сказаць, што беларуская паэзія не ведае другога такога ранняга і крутога творчага ўзыходу. Першыя спробы пяра ў гэтага паэта у 6 гадоў. Першы надрукаваны верш у 12, а ў 18 гэты паэт ужо аўтар 3 вершаваных зборнікаў. І гэта Аркадзь Куляшоў. Вы правільна адказалі. Наступнае пытанне. Паглядзіце, калі ласка, на фотаздымак. У якім горадзе знаходзіцца помнік архітэктуры, які неафіцыйна называюць Калужская царква. І варыянты: Ваўкавыск, Брэст, Гродна. Калужская царква – гэта самая старажытная царква в Беларусі? Ну, яна адна з самых старажытных. Тады я выбираю вариант В Гродно. Не была конкретно в Калужской церкви, але я слышала рассказ. На жаль, мне не хватило часу побывать там, но мне вот кажется, что Калужская церква. Ну, добра, Даша, я прымаю ваш адказ. Адзін са старажытнейшых помнікаў беларускай архітэктуры – Барысаглебская царква, якая была пабудавана яшчэ ў 12 стагоддзі. Яна ж Калужская царква, размешчана ў Гродні. Вы адказалі правільна. Малайчына. Наступнае пытанне. Прыгоды Бураціна. Савецкі музычны тэлевізійны фільм паводле матываў казкі Аляксея Талстога быў зняты на кінастудыі «Беларусьфільм». А колькі ў гэтым фільме серый? 2, 3 ці 4? Вы памятаеце гэтае кіно? Я памятаю, Прыгоды Бураціна. але не вельмі памятаю, колькі там серый. Мне здаецца, або варыянт А, або варыянт Б. 2 або 3. Не 4. Мне здаецца, не. Даша, дык можа спытаем у сяброў, ці гэта не тое пытанне, калі турбаваць сяброў трэба? Я думаю, пока не будем турбовать. Так, Даша з Бураціном разбярэцца сама, так? Так. Калі ласка, ваш адказ. Отказ А, 2 серии. Добра. Дзякуй, я прыняла ваш адказ. Старому сталяру Джузеппе, па мянушцы шызы нос, трапляецца палена, з якога ён збіраецца зрабіць ножку для стола. Так пачынаецца двухсерыйны фільм «Прыгоды Бураціна». Малайчына, Даша. Цудоўна. Засталося 2 пытанні, і ў вас ёсць дапамога каманды. Разгледзьце, калі ласка, карціну. Ён так любіў Віцебск, што працягваў яго маляваць нават у далечыні ад радзімы. Пра якога мастака ідзе гаворка? Юдаль Пен, Марк Шагал ці Міхаіл Кікоен? Однозначно вариант Б, Марк Шагал. Вы бывалі ў Віцебску? Проездом. Але не так давно я праглядала серыю яго работ і бачыла среди астатніх гэтую карціну. І не збіваць вас, гэта Не. Марк Шагал. Да. І не Юдаль Пен. Нет, однозначно. Марк Шагал. Да. Гэты адказ правільны. Малайчына Даша. У вас 6-е пытанне і дапамога сяброў. Лілею млявы плёс люляе, з-пад злежаных аблок здалёк ляціць віхлясты і бялявы, пялёстак лёгкі, матылёк. А хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Рыгор Барадулін, Уладзімір Караткевіч ці Янка Купала?
Давайте зараз звернемся к нашим сябрам за дапамогай. Ну, давайте. Сябры мои, калі ласка, дапамажыце правільны адказ знайсці. Даша, вось які адказ мы атрымалі. Усе вашы сябры схіляюцца да таго, што гэтыя радкі напісаў Рыгор Барадулін. А вы як думалі? Я таксама думала над варыянтам А Рыгор Барадулін, але былі сумненні. Цяпер я точна ведаю, што гэта адказ А Барадулін. Ну што ж, вы адказалі правильно. Малайчына. Даша, у вас 50 балаў. Гэта нядрэнны вынік. І я прапаную вам прымножыць вашы балы. У мяне ёсць пытанне дадатковае з катэгорыі гісторыя. Я прапаную вам яго, калі вы паставіце на кон пэўную колькасць сваіх балаў. У вас 50. Колькі ставіце на кон? Ставлю на кон 10 балаў. Цудоўна. Увага, пытанне. Самай дробнай грашовай адзінкай старажытнай Русі у 9-13 стагоддзях з'яўлялася вяверыца. Ад якога слова утварылася назва гэтай грашовай адзінкі? Чамусьці здаецца, што гэта слова вера. А яшчэ слова верацюно. Так. Но вяверыца, верацюно. Спынімся на варыянце вера. Вера. Але сумняваецеся, да, у гэтым адказе ў сваім. І я скажу, Даша, што ваш адказ неправільны. Гэтая грашовая адзінка самая дробная. Яна адпавядала кошту шкуркі вавёркі. Таму і называлася так. Белачка па-руску, вавёрачка па-беларуску. Вы, малайчына, гэта была цудоўная, цікавая гульня. Дзякуй вам вялікі. Дзякую вам. Аліна, я рада вітаць вас на гэтай пляцоўцы. Добры дзень. Добрый день. Скажыце, калі ласка, колькі гадоў вы працуеце на заводзе? Чуть больше 2,5 годов. А кім вы працуеце? Размерковальником работ. Зразумела. А будучыню сваю, як бачыце, на каго вы вучыцеся? Я навчаюсь на юриста. Цудоўна. 19 гадоў працуе на заводзе, вучыцца на юрыста. Прыгажуня Аліна, якая выбрала катэгорыю мова. Першае пытанне, Аліна. Якое з прапанаваных слоў не абазначае расліну? Язмін, вусцілка, трыпутнік. Ну, вусцілка, мне здаецца, што гэта будзе расліна. Вусцілка Как расліны. устілае зямлю. Алін, у вас ёсць дапамога каманды. Магчыма, гэта якраз тое самае пытанне, з якога трэба пачаць звярнуцца да каманды. Давайте. Давайте, калі ласка. Сябры мои, калі ласка, дапамажыце адказаць на пытанне. Да, вустилка это... Пишите вустилка все, это Вустилка, да, это стелька. Ну. Аліна, што мы атрымалі? Усе вашы сябры сказалі, што язмін і трыпутнік гэта расліны, а вось вусцілка не, гэта не расліна. А вы наадварот лічыце? Я даверуся камандзе. Так, значыць, якое з прапанаваных слоў не абазначае расліну? Б. Вусцілка. Я прыняла ваш адказ. Падарожнік па-руску, трыпутнік па-беларуску, жасмін па-руску, язмін па-беларуску. Ну, а вусцілка гэта не расліна. Па-руску стелька, па-беларуску вусцілка. Яна не расліна. Вы правільна адказалі.
Малайчынка. І вы можете падзякаваць камандзе. Сябры мае, дзякую вялікі. Другое пытанне, Аліна, увага. Які з варыянтаў пераносу слоў з'яўляецца памылковым? Жы, сё, ад, звінець, езд, жу. Жыццё, ну, падвойна пераносіцца. Ад гэта будзе прыстаўка. Звінець. Жыццё. Звін корань, так? Или Звін. ЗВ корань? Да. Угу. Так, а езджу пераносіцца? Жыццё, а звінець езжу. Памылкова езжу, таму што дж не разрываецца. Угу. Ну, аргументаваны адказ, дзякуй, Аліна. Пры пераносе слоў нельга раздзяляць гукі дж і дз. Вы правільна адказалі, малайчына. А вось у слове «адзвінець» тут Так, на гэта стыку прыстаўка. марфем «д» і Прыстаўка і «з». корань. Так, «ад» – прыстаўка, «звінець» – корань. Таму гэтае слово правільна перанесена. Цудоўна. Наступнае пытанне, Аліна. Якая форма ўжывання назоўніка «рэчка» у месным склоне будзе правільнай? На рэчцы, на рэчцэ ці на рэчке? На рэчцы. На рэчцы. Вы адразу даеце адказ. Так. Гэта адзіны правільны варыянт, і вы не сумняваецеся. Не. Ну, добра, я прымаю ваш адказ. На рэчцы. Ваш адказ правільны. Вы малайчына. А як так адбылося, што слова «рэчка» мяняе вось гэтую зычную ў давальным і месным склоне? А гэта чаргаванне. Все правильно. ГКХ мяняется на ЗЦС. Книга у кнізе, рэчка на рэчцы, страха на страсе. Дякуй. Наступнае пытанне, Аліна. Якое значэнне мае фразеалагізм «цапам-лапам»? Што ён абазначае? Абы як. Давайте все варыянты агучым. Нахабна, хутка ці абы-як? Абы як. Абы-як, не Ну, хутка. тут два варыянта. Або нахабна, або абы як. Потому што хутка, цапам-лапам, гэта як па-руску курыца лапаць, мне так здаецца. Ага. Абы як. В. Вы ўжо нават і сінонім падабралі. Цапам-лапам, курыца лапай. Мне здаецца, што так. Абы-як. Так. Я прымаю ваш адказ. Калі б вы сказалі «нахабна», я б з вами не пагадзілася. І сказала «не, Аліна, гэта неправільна». Калі б вы сказалі «хутка», вось тут з вами я б таксама не пагадзілася. Вы сказалі «абы-як» і зрабілі правільна, малайчына. Дзякую. А наступнае пытанне такое. У якім з прапанаваных слоў націск падае не на першы склад? Я не буду прамаўляць гэтыя словы, вы самі спрабуйце, прамаўляйце. Ну, вусы, крыху, а спіна. Ці спіна? Ці спіна. Зараз я задумаю. І крыху ці крыху? Не, крыху. Все-таки вусы чомусь мне больше за вусы, калі я говорю. Давайте будзе а, спина. Спіна. Спина. А па-руску як? Спина. І па-беларуску спіна. Так. А крыху ці крыху? Крыху. Крыху. Крыху часу. Я прыняла ваш адказ. Дзякуй. Аліна. Па-руску усы. Па-беларуску вусы. Вы адразу адкінулі гэтае слово. Правільна. Далей вы сказалі крыху ці крыху. І падумалі, што крыху. А правільна крыху. Крыху. Вы неправільна адказалі. Справа ў тым, што па-руску спіна, а па-беларуску спіна.
Дзякуй вам вялікі. Наступнае і апошняе пытанне, Аліна. Які з варыянтаў напісання дзеяслова «жыць» у другой асобе множнага ліку правільны? Вы жывёце, вы жывеце ці вы жывяце? Жывяце. І зноў такі хуткасны адказ. Так. Я калі хутка адказваю, яно правільна. Жыць, жывяце у множным ліку. І не збіць вас? Не? Не жывёце? Я думаю, що ні. І не жывеце, а Не жывяце? жывеце, жывяце. Ну, добра, я прымаю ваш адказ. У беларускай мове некаторыя дзеясловы маюць сваю адметную форму. Адметную форму ўжывання ў параўнанні з рускай. Вы ідзяце, вы несяце, вы жывяце. Вы правільна адказалі. Малайчына, Аліна, цудоўна. Аліна, у вас 50 балаў. І вы на гэты момант ужо пераможца. Аднак, вы можаце стаць пераможцай удвая, калі паставіце на кон пэўную колькасць балаў і адкажаце на маё пытанне. Хочаце рызыкнуць? Не? А пытанне цікавае з гісторыі, культуры, з культуры, хутчэй. Нет. Ох, цікавае пытанне. Нет. Вы хочаце застацца пераможцай, Так. дык вы же будзеце пераможцай, калі адкажаце. І вам не цікава, якое там пытанне? Цікава, але... Дык давайте 5 балаў рызыкнем. Давайте. Давайте. Колькі балаў ставіце? Давайте 5. 5 балаў ставіць Аліна на кон. Добра. І атрымлівае такое пытанне. Разгледзьце, калі ласка, фотаздымак. Нашы продкі актыўна карысталіся гэтай найпрасцейшай драўлянай прыладай. А для чаго яна служыла? Думаю, варыянтаў якасць. Не ведаеце. Не ведаю. Аліна, шкада, гэта цэп. Ён служыў для малацьбы збожжа. Выкладвалі снапы, вось трымаліся за гэтую ручку драўляную і білі, выбівалі зерне з каласоў. Вы пераможца, у вас 45 балаў. Малайчына. Дзякую. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні, но гэты цудоўны кубак сёння я перадаю Аліне. Аліна, я віншую вас. Калі ласка, валодайце. Вельмі прыемна. Было цікава гуляць, то ўспомніць тое, што я вучыла ў школе. Таму прыязджайце і гуляйце. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.